Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэты наш стрым, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. У большасці праваслаўных і пратэстанцкіх цэрквах Беларусі, а таксама ў некаторых касцёлах амаль не гучыць беларуская мова. Ці ёсць нейкі сродак, каб беларусізаваць цэрквы? Аказваецца, ёсць прапановы, як гэтага дабіцца. Пра тое, якім чынам можна беларусізаваць цэрквы, касцёлы, прыходы і іншыя святыя установы, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Праўда, пакуль што дабег да студыі толькі адзін з гасцей, Павел Севярынец. Добрый день, Павел. Мы чакаем, пакуль до нас забяжыць у студыю Вольга Севярынец. І таксама будзе такі прэзентацыя ўпершыню на Еўрарадыё, а можа быць увогуле у эфіры. Францішак Севярынец павінен таксама прысутнічаць у студыі. Ну, яшчэ раз добрый день, Павел. Добрый. І давайте вось ад самага пачатку. Я так ведаю, што з 2008 году існуе такая музычная серыя, якая называецца «Беларускі хрысціянскі хіт». Раскажите, ласка, больш падрабязна, што гэта за серыя, што гэта за хіты такія хрысціянскія? Сапраўды, каля 12 гадоў таму мы задумаліся над тым, каб прапанаваць цэрквам найлепшыя беларускамоўныя хрысціянскія спевы. Ну і дзеля таго, каб нацыя спявала, таму што маліцца і спяваць народнай мове, ну, это адна з такіх базавых рэчаў, якія павінны быць у любога народа. Спачатку мы думалі, што ў беларусаў ёсць хіба што дзесяткі 3, можа быць 4 тых спеваў, якія могуць выконвацца на належным узроўні, якасна. Але калі мы пачалі шукаць для складанкі гэтыя трэкі, аказалася, што іх больш 1000. І нам давялося рабіць фокус-групы дзеля таго, каб выбраць сапраўды лепшыя хіты і найлепшыя спевы. І сапраўды мы пачалі з 2008 года выпускаць складанкі, хіты праслаўлення, хрысціянскія гімны, затым хіты на Раство, хіты на Вялікдзень, бардаўскі хрысціянскі хіт, далей быў патрыятычны хіт, пілігрымскія спевы, беларускі хрысціянскі рок. І кожны з гэтых складанак, это прыблізна 20 трэкаў, якія і робяць, будзем так казаць, беларускую справу ў цэрквах. Ну вось, нарэшце до нас далучылася Вольга Севярынец, і першыню у эфіры беларускіх незалежных медыа. Францішак Севярынец, вітайце, віншуйце. Я думаю, таксама некалькі словаў ён нам прамовіць пра неабходнасць беларусізацыі цэркваў і прыходаў беларускіх. Вольга, я ведаю, што вы вельмі так шчыльна спрычыніліся да складання беларуска-хрысціянскага хіта. Раскажыце, вот як працавалі, дзе шукалі гэтыя хіты? Ну, я дадалася ўжо на тым этапе, калі спеваў хрысціянскіх беларускамоўных было больш, і іх можна было знайсці альбо ў інтэрнэце дзесьці, альбо на канцэртах. Я вось чула хорошы спеў, напрыклад. Канцэрты хрысціянскай музыкі зараз праводзяцца і ў Буцлаве, напрыклад, і ў Баранавічах даволі вялікія. І вось мы так дзесьці па канцэртах шукалі, дзесьці праз інтэрнэт. А той час, калі Паша як бы пачынаў займацца хітом, тады яшчэ трэба было гэта ўсё па крупіцах збіраць, тады было складаней. Калі далучылася я, было ўжо крыху прасцей. Звязваліся з уладальнікамі, вось, прасілі дазволу, і звычайна людзі вельмі ахвотна дазваляюць выкарыстоўваць хіты свае ў складанцы. Павел, я ведаю, што падавалася б так, беларускі хрысціянскі хіт, я так адразу думаў, што можа быць гэта нейкія такія тэксты царкоўныя, пакладзеныя на музыку, але чытаю там і сучасныя паэты, сучасныя выканаўцы. Хто вот і якую песню сучаснага выканаўцы на вершы сучаснага паэта можна лічыць хрысціянскім хітом?
Ну, глядзіце, калі мы пачыналі, скажам, хрысціянскі хіт нумар 1, гэта быў спеў «Аве Мария» на словы Зенона Пазняка, таму што гэта была песня года 1994 года, калі Зенон удзельнічаў яшчэ ў прэзідэнцкіх выбарах. Мы цяжка здабывалі гэты запіс, это ж было не так проста, як цяпер, калі ўсё адлічбавана. А цяпер, ну, скажам, Вінсент, Бог, радзіма воля. Чаму не, моладзь спявае, гэта такі энергічны рэп, які натхняе людзей, нават, ну не ведаю, выходзіць на дзень волі. Сапраўды зараз спяваюць спевы па-беларуску хрысціяне не толькі і не столькі, як літургія. Ёсць хрысціянскі рок, ёсць хрысціянскі рэп, ёсць госпел, ёсць пілігрымскія хіты, ёсць спевы пад гітару бардаўскія. Это велізарна, это цэлы мацерык спеваў хітоў. Ну, нам давялося правесці з дзясятак канцэртаў з гэтымі дыскамі, і мы зразумелі, што тут песні на любы густ, нават неверуючыя людзі прыходзяць з задавальненнем, танчуць, спяваюць, набываюць дыскі. Гэта справа ў народ пайшла. Але цяпер ёсць час для новага этапу. І нам падказала гэту ідэю такая, в пэўным сэнсе, пагроза, таму што за апошні год з прэзентацыямі сваіх кнігаў па Беларусі я наведаў дзесяткі цэркваў, і там такія настроі, ведаеце, ну все, Беларусі ўжо засталося не шмат, вось прыйдзе Пуцін, і можа быць добра, што прыйдзе, бо тут бардак. Трэба разумець, што беларуская царква, праваслаўная, каталіцкая, пратэстанцкія, это самая першая апора незалежнасці. Мы вырашылі выдаць 3000 дыскаў, зрабіць 300 USB-флешак і распрацаваць QR-коды для таго, каб беларускія хрысціянскія спевы былі даступныя любому прыходу, любой грамадзе, любой парафіі, яны маглі спяваць па-беларуску літаральна паўсюль. Вольга, вот инициатива подавалася б добрая, собрать вот гэтыя спевы, увогуле для мяне как бы такая адкрыццё, что рэп можа таксама быць хрысціянскім спевам. Тым не менш, вот вы сабе уяўляеце, вы каталічка, наколькі я ведаю, вы сабе уяўляеце, скажем, служба у касцёле, і пасля службы збіраюцца, як там это робіцца, і спяваюць там рэп Вінцэнта, или там якую-нибудь хрысціянскую песню, можа быць, Лявон Вольскі напіша, і там які-нибудь добры такі хард-рок. Лёгка уяўляю, ведаеце, таму што ў касцёле як бы звычайна канцэрты і нават рэпавыя, і нават рокавыя яны праходзяць. Праходзяць даволі часта, можа быць, там не перад алтаром, дзесьці ў дольным касцёле, але бывае па-рознаму. І з лёгкасцю уяўляю, таму што, напрыклад, такое яркае ўражанне нарачанскі касцёл, там, дзе маі бацькі прыход, Вялікдзень альбо каляды, раство, і моладзь спявае на імшы. Вось, і так узрушана ўвесь касцёл, як бы гэта слухае момант той, калі выступае музыка з барабанамі, з там-тамамі такімі, ведаеце, як бы імша, уяўляецца гэта ўсё так сур'ёзна, як бы, і тут вот такі моладзевыя там-тамы, як бы это ў пэўным сэнсе такі рок, нейкі народныя матывы таксама. Таму як бы яно мае права быць, і яно так лёгка уяўляецца, таму што такое ўжо ёсць. Вольга адстаяла музычны гонар касцёла. Павел, вы праваслаўны. Так. У праваслаўнай царкве вот вы уяўляеце сабе спевы там у такім вот музычным стылі. Вы зараз прыносіце, скажем, вот дыск, там і рэпаўскія хрысціянскія хіты. І каб потым святары, вось, які, ну, як там, святы айцец у сутане гэтай сваёй і пачынае там... Думаю, вы не уяўляеце, колькі святых айцоў былых рокераў. Я думаю, что на десятки. Один из них Лепин у нас был недавно у программе «Идея X». Так. Конечно, цяжка уявіць у праваслаўнай царкве, напрыклад, пасля літургіі штосьці падобнае, але, напрыклад, хор святароў Гродзенскай епархіі цудоўна спявае «Магутны Божа», і это хіт это прызналі нават на адпаведных конкурсах у беларускім сеціве. Там могуць быць больш спакойныя спевы. У пратэстантаў, я нават не буду казаць, ёсць шматлікія пратэстанцкія цэрквы, ёсць мега-цэрквы, дзе канцэрты і з рокам, і з госпелам, і з рэпам праходзяць штолета, адбываюцца велізарныя летнікі. Ну, зрэшты, тут такі ж самы праваслаўны лагер пад Вежным, напрыклад, это Берасцейшчына, спяваюць ад бардаў да рокавых выканаўцаў, менавіта хрысціянскія спевы, і вельмі класна спяваюць, вельмі добра. Беларусы нацыя спеўная, і ведаеце, вось калі мы пачнем спяваць па-беларуску, я думаю, вось гэта якраз і можа быць той рысай, той мяжой, якая стрымае
інфармацыйную псіхалагічную агрэсію з боку Росіі. Давайте вось да абмеркавання царквы і музыкі мы вернемся крыху пазней, а зараз вот да вашай краундфандынгавай кампаніі. Ўсё ж таки вот вы сказали, что вырашана... Франтишек, вот ты уже пачынаеш спяваць по-беларуску. Вырашана запісаць, стварыць 3000 MP3 дыскаў, плюс QR-коды для спампоўвання ў сеціве, 300 USB флешак. Што увойдзе ў гэты зборнік? Вот вы прынеслі пэўныя зборнікі, беларускі хрысціянскі хіт, іх ужо як мінімум 8 я бачу. Так. На кожным, калі песень по 10, это ўжо 80, 20. По 20, 160. Вот як выбіралі, колькі песень павінна быць на вось гэтым зборніку, на гэтым CD, які вы плануеце зараз такі зрабіць як рэпрэзентацыйны? Кожны дыск мы выбіралі ў выніку фокус-групы. Мы рабілі 35-40 трэкаў, запускалі іх у фокус-групы розных канфесій, розныя рэгіёны. І пасля прыблізна 20 фокус-групаў кожны такі дыск выходзіў па выніках лепшых. Это было як на Еўравізіі. 20 найлепшых выбіраюцца і ставяцца туды. Кожны дыск пачынаецца з спева «Магутны Божа» в розных аранжыроўках. Рокавых, значыць, гімнавых, бардаўскіх і так далей. Заканчиваецца спеўным выкананнем «Ойче наш». Это канцэпцыя кожнага дыску. У нас ёсць парадка 160 трэкаў от менавіта з серыі беларускі хрысціянскі хіт. У нас ёсць з десятак спеваў, хітовых спеваў з сайту праслаўлення Worship By, які зрабіла вялікая беларускамоўная царква Ян Прадвеснік, евангельская царква. І мы выбіраем 150 вось з гэтых прыблізна 170-180 дыскаў, самыя лепшыя, найлепшыя з лепшых, закачваем на MP3, робім QR-код, праз які можна з мабільнага выйсці на архіў, спампаваць гэтыя дыскі, альбо ў сацыяльных сетках самых папулярных іх здабыць. Распрацоўваем і друкуем плакаты і паштоўкі, флаеры, каб можна было вось гэты QR-код спампаваць. А таксама бярем 300 флешак для самых сучасных цэркваў, у якіх няма ўжо дыскаводаў. Так, і вось дапамогай усяго гэтага багацця мы літаральна уключаемся. То есть беларуская музыка, беларускія хрысціянскія хіты уключаюцца ў Беларусі. Ольга, як вы лічыце, 150 песен, вот вы, грубо кажучы, прыносіце дыск, 150 песен, і чалавек садится і не ведае, што яму выбраць. Можа быць, трэба было б там 10-15 уже гітоў з гітоў выбраць, аддаць і сказаць: во, наце, і там уже, ну, как бы, вот, выбрал. А так сядзеш, і калі вельмі ж вялікі выбар, так і не ведаеш, што выбраць. Ну, ведаеце, насамрэч, ужо гэтыя 150 хітоў, яны адабраны, гэта ўжо самае лепшае з лепшага. І, магчыма, мне здаецца, што тут чым больш, тым лепш, бо святар які-небудзь, который думае, што беларускіх спеваў і беларускай мовы там увогуле ўжо не існуе, это з мінулы век, і ён убачыць, што цэлых 150 спеваў, пры тым, што добрых, якасных яму прынеслі, я думаю, што ён будзе слухаць, здзіўляцца, захапляцца. Так, Франтишек уже хочет примерить навушники. Мы перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинок на Еврорадио. Я нагадаю, что у нас у гостях Павел, Ольга и Франтишек Северинцы. Говорим про белорусизацию белорусских церкваў праз песни. Еврорадио. Мы першее рок-радио Беларуси. Самые свежие новины и аналитика, музыка и критика. Мы незалежная крыніца информации у твоим реальным житті и у интернет-просторы. 24 гадзіны на сутки нас можно знайсці на сторонце еврорадио.fm. Лови нас на спадарожнику Астра 4А, 4,8 градусов на ўсход. Еврорадио. Час ведаць, что отбывается. Еврорадио. Новины – наша справа. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. БПС Сбербанк запускае сервіс аплату праезду банкаўскімі карткамі ў наземным транспарце Мінску. Пра гэта паведамляе прэс-служба банка. Ад 23 траўня у тэставым рэжыме аплата з дапамогай
дапамогай банкаўскіх бескантактных картак запрацуе на трамвайным маршруце нумар 6, што злучае Серабранку і Зелёны Луг. Сістэма падобная да той, што ўжо працуе ў менскім метро. Аплаціць праезд можна будзе бескантактнай карткай любога банку. Сервіс падтрымлівае аплату картамі сістэмы Visa, MasterCard і Bielcard. Для гэтага трэба паднесці картку да валідатара, дачакацца гукавога сігналу і тэкставага паведамлення. Цана разовага праезду роўная цане папяровага квітка 60 копеек. МЗС Чэхіі прывітаў усталяванне міру ў Вестарасе з гульні тронаў. Паведамленне пра рэакцыю з'явілася ў фэйсбуку міністэрства. Цытую, міністэрства замежных спраў вітае завяршэнне шматгадовай грамадзянскай вайны ў Вестарасе, абранне Брэндана Старка мы ўспрымаем як станоўчы крок да ўмацавання стабільнасці. Нагадаю, што ў панядзелак канал HBO паказаў апошнюю частку тэлесерыялу «Гульні тронаў», які выходзіў з 2011-го. Серыял распавядаў пра грамадзянскую дынастычную вайну ў выдуманай сярэднявечнай дзяржаве 7 каралеўстваў, размешчанай на кантыненце Вестарас. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падаў электронную дэкларацыю, якую апублікавала Нацыянальная агенцыя па папярэджанні карупцыі. Сярод нерухомасці Зеленскі указаў дом у Вялікай Брытаніі ды Італіі, дамы ў Кіеўскай вобласці і ў Кіеве, ўсяго 4 разам з кватэрамі, кватэру ў Крыме і яшчэ одну кватэру ў Кіеве плошчаю 300 квадратаў, а таксама $600 000 на рахунку. Таксама ў Зеленскага з жонкаю маюцца 5 аб'ектаў будаўніцтва гасцінічныя нумары ў Грузіі. Еврорадио.FM. Вітаю всіх слухачоў Єврорадіо. У студії для вас працює Зміцер Лукашук і разом з Паулом, Вольгой і Франтішком Севяринцями, Франтішак вон там уже спевы дае, мы говорим про то, як можна і ці можна беларусізаваць беларускія церквы з дапамогай беларускіх хрысціянскіх песен. Павел, вы сказали, что вот есть такая задума надрукаваць дыски с беларускімі хрысціянскімі хітамі, зрабіць флешки, QR-коды і гэтак далей. Але наколькі вось вы, можа быць, вывучалі, ці варта гэтым займацца? Вам давалі нейкія парады адмысловыя людзі? Можа быць, пыталіся ў саміх касцёлаў, там, церкваў, прыходаў, ці трэба ім гэта? Канешне, асноўную працу мы правялі падчас фокус-групаў па стварэнні вось гэтых 8 хітоў. Таму што звычайна фокус-група гэта святар альбо хрысціянская супольнасць, якія садзяцца разам і гадзіны, 2, а можа быць нават і 3, а можа быць нават і болей, слухаюць гэтыя спевы і раяць, вось гэты трэба, вось гэты пойдзе, а вось гэты мы будзем спяваць на пілігрымцы, а вось гэты, слухайце, дайце-ка нам на каляды, нам трэба было паслухаць яго і, можа быць, выступіць пад яго. Таму такая праца вялася ўсе гэтыя 11 апошніх гадоў, і ёсць шмат парадаў, ёсць шмат жадаючых проста прыняць нас з невялічкімі канцэртамі беларускіх хрысціянскіх хіт і, канешне, ўжо з дыскамі. Паверце, ёсць пэўны дэфіцыт вось такой якаснай беларускасці у церквах. Вольга, думаем, что там Франтішак моцна не нашкодзіць, пакуль ходзіць адзін. Иди сюда поспевай нам, иди сюда поспевай. Вольга, вы як думаете, вот все ж таки, ці сапраўды будуць карыстацца гэтымі дыскамі ці флешкамі з песнямі тыя церквы, у якіх вы іх перададзіце? Можа, перададзіце, яны скажуць: дзякуй вам вялікі, вот Божую справу зрабілі, і пакладуць там недзе ў шуфлядку. Ну, я нават упэўнена, што ў пэўным сэнсе так і будзе ў некаторых месцах. Але я магу расказаць сваю гісторыю. Калі я была яшчэ падлеткам, хадзіла ў пілігрымкі, то я шукала чагосьці падобнага вось такіх спеваў хрысціянскіх на дысках, іх было вельмі мала. Але калі знаходзіла, то мяне гэта натхняла, гэта былі скарбы, которые я пасля да новай пілігрымкі слухала цэлы год. Для мяне гэта было важна. І я ўпэўнена, што знойдуцца людзі, для которых гэта таксама будзе важна. Ну, гэта для вас, а вот шмат такіх, як вы? Сярод веруючых. Вот тыя бабулькі, якія пастаянна каля церкваў там бываюць, вот ім гэта трэба? Некаторым трэба.
Не можа быць так, што гэта ўвогуле не трэба. Можа быць, гэта ўяўляецца, ведаеце, тут у сталіцы кажуць, што дыскі гэта мінулы век, все ўжо ніхто іх не будзе слухаць, ні ў кого няма дыскавода, ўсё ёсць у сацыяльных сетках, але гэта толькі невялікая колькасць людзей. Тыя ж касцёлы там маленькія па вёсках ці па іншых гарадах, і яны спакойна, я думаю, што слухаюць з дыскаў музыку. Я сама бачыла, як у касцёлах, дзе няма, напрыклад, харыстаў, уключены стаіць кампутарчык, пастаўлены дыск, і вось такія спевы, яны гучаць перад пачаткам, пасля імшы, як бы яны карыстаюцца попытам. А я хацеў бы згадаць пра адзін такі фенаменальны выпадак. У нас была велізарная дыскусія сярод каманды беларускага хрысціянскага хіта, ці варта ўключаць такі спеў. У Гомельскай вобласці на Мазыршчыне ёсць пратэстанцкая царква «Пяцідзясятнікі», у якіх своеасаблівы музычны гурт. Уявіце сабе, аснова гэта баян, і на баяне спевы, ну, ведаеце, можа, ранні Міхалок, там, ці што, і хрысціянскія тэксты. Хрысціянскія тэксты. Там быццам проста запяваюць на вяселлі. І гэта фантастычна гучыць, гэта проста скалана, это можна врубаць, там, я не ведаю, на тэлеэфір, на мільённую аўдыторыю, і беларусы будуць танчыць, беларусы будуць спяваць, таму што, ну, больш захапляючых такіх хрысціянскіх спеваў, як у той самай Мазырскай царкве, я не чуў. Гэта справа, якая можа падняць цэлую хвалю, на што мы спадзяемся. Я да чаго гэта спытаўся. Мы вось зараз прыгадалі тут святароў, і я прыгадаў, што быў у нас у эфіры праграмы «Ідэя Х» прэс-сакратар Беларускай праваслаўнай царквы Сергей Лепін, і мой сувядоўца Максім Гаруноў вот вельмі так за яго ўчапіўся з адным важным пытаннем. Чаму так мала беларускай мовы гучыць у праваслаўных храмах? І Лепін расказаў, кажа, вот я заўсёды там, дзе служу, іншыя там церквы, прывозіў беларускамоўную там хрысціянскую літаратуру, нейкія газеты, перыядычнае выданне, і яны ляжалі там месяцамі. Ніхто іх не браў, не глядзеў, маўляў, няма попыту у прыхажанаў праваслаўных храмаў на беларускую мову. І ў дадзеным выпадку, вот, калі мы гаворым пра храмы, якія вядуць і службы і ўсё астатняе там па-расійску, можа быць, і тут святары паглядзяць на гэтых прыхажанаў. У святароў, можа, і ёсць жаданне, каб спявалі па-беларуску. Ну, скажуць, ну, няма попыту, вот, не хочуць нашы спяваць па-беларуску, не цікавіць іх беларуская мова. І ўсё, і на гэтым вот праца прападзе, дарма будзе. Насамрэч не. Глядзіце, у касцёле ўсё таксама пачыналася не зусім адназначна. Быў пэўны тэставы перыяд, калі практычна, ну, вся беларускасць это быў касцёл Святога Роха. Это вот канец 80-х, пачатак 90-х гадоў. Маладзёвая супольнасць. Вся Беларусь, усе касцёлы глядзелі на іх, ці атрымаецца, вось увялі беларускую мову ў набажэнстве. Зараз каталіцкі касцёл прайшло 27 гадоў. Каталіцкі касцёл это буйнейшая структура беларусізацыі ў краіне. Ні міністэрства адукацыі, ні тэлевізія, ні універсітэты, нават не апазіцыя, а менавіта каталіцкі касцёл, там мільён вернікаў, якія моляцца і спяваюць па-беларуску. Всё пачалося з вось такіх вось якасных рэчаў. Са спеваў, тады Залатая горка спявала, тады былі гурты і канцэрты, вось гэта ўсё пачыналася. Ведаеце, калі не гатовыя прыхаджане пачынаць з кніжак, не гатовыя пачынаць з асабістай малітвы, са спева пачаць найлягчэй. Пачулі класны спеў, падхапілі, падпіялі, паслухалі дома, а потым сказалі: бацюшка, слухайце, такія класныя рэчы, а давайте мы, можа быць, там на Раство, альбо мы на Велікдзень там паспяваем, збяремся разам. І братствы это могуць рабіць, сацыяльныя ініцыятывы пры церквах это могуць рабіць. Таму гэта самы лёгкі спосаб. Я нагадаю, напрыклад, ёсць вядомы гістарычны факт. Мартин Лютер, які пачынаў рэфармацыю ў Нямецчыне, першае, што зрабіў, ён хрысціянізаваў папулярныя спевы, якія гучалі ў Нямецчыне, якія спявалі на вуліцах. Ён проста зрабіў для іх хрысціянскія тэксты, распрацаваў ноты, і гэта пайшло ў народ. Рэфармацыя ахапіла там як проста пажартую самую паўночную Нямецчыну. Таму спеў это можа быць самы просты спосаб да такой захапляючай беларусізацыі. А 150 спеваў, з якіх ёсць і павольныя, і хуткія, і такога кшталту і гэткага. Это просто велізарны выбар для людзей. То есть людзі могуць выбраць сабе на густ тое, што яны сапраўды лічаць вартым. Францішак Свярынец, падыдзі сюды, адкажы, калі ласка, ў мікрафон. А табе трэба, каб у царкве ці ў касцёле па-беларуску спявалі?
А? Расскажи, калі ласка. Мне трэба уже выходзіць, скажи. Тягне руку, значится згодны. Давайте вернемся до вашего краундфандинга. На сегодняшний день, я так разумею, что вы только вось стварылі свою прапанову. Першы дзень яна толькі як з'явілася. Колькі вам неабходна грошай для того, каб усю свою задуму рэалізаваць? Грошей трэба не так і шмат, это 6400 рублёў. Это невялікія грошы для агульнанацыянальнага праекту, трошкі больш за $3000. І гэта ў першую чаргу выраб дыскаў, выраб флешак і паштовак. Практычна нічога тут не прадугледжваецца на паездкі, іх мы будзем рабіць самі, самастойна шукаць сродкі на тое, каб аб'ездзіць усе цэрквы і альбо разаслаць тыя цэрквы, якія мы дашлем, у якія мы не даедзем поштай. Таму я думаю, што з Божай дапамогай, з дапамогай беларусаў, з якімі мы кансультаваліся, мы гэта збярем. Я нагадаю, наша каманда сустракала і размаўлялася з класнымі людзьмі, якія рабілі крутыя кампаніі па краундфандынгу. Гэта і Глеб Лабадзенка, гэта і Павел Белавус, гэта і Эдуард Пальчыс, і Андрей Кім. Таму, думаю, все разом, все дружна гэты нацыянальны праект пацягнем. Таким чынам, 6400 рублёў неабходна для того, каб па вашым плане 3000 MP3 дыскаў, QR-коды для спамповання ў сеціве і 300 USB флешак, на якіх будзе ўтрымлівацца 150 найлепшых беларускамоўных хрысціянскіх песень. Ведаеце, вот я там час ад часу бываеш там на нейкіх там семінарах там ці ўрачыстасцях, дораць флешку з матэрыяламі. Ну, ты матэрыялы праглядзеў, сабе там што трэба скарыстаў, больше оно табе не патрэбна, вычысціў, і вот табе на флешка добрая. І зараз вот прынясеце вы флешку, паглядзець там, паслухаюць, потым раз пачысціць сабе і пашлі там што-нибудь скачваць неабходнае. Ось з беларускім хрысціянскім хітом так не атрымаецца, таму што паводле нашага плану ёсць тэхналогія, якая не дазваляе фарматаваць флешку. І беларускі хрысціянскі хіт это будзе USB толькі з беларускім хрысціянскім хітом. Вот святар альбо там, не знаю, кіраўнік парафіяльнай рады будзе мець, і все, альбо ты будзеш выкарыстоўваць, альбо, ну, пакласці на віднае месца як музейны экспанат. Выкарыстаць не па прызначэнні не атрымаецца. Вось, ну а з дыскамі, дыск это рэч, просто калі ён ёсць, калі ён трапляецца на вочы час ад часу, ага, вось у нас там такая-то імпрэза, такое-то мерапрыемства, давайте мы крутанём музыку, тут якраз нейкія такія цікавыя рэчы ёсць. Бо я нагадаю, это ж не толькі нейкія невядомыя гурты альбо самародкі, тут крутыя спевакі, такія як Вайцюшкевіч, напрыклад, Алеся Унукоўская, Тезаўрус, альбо Вінсент, а аўтары тэкстаў тут і Купала, тут і Караткевіч, тут і Барадулін, тут і Лявон Вольскі, гэта сапраўды крутыя беларускія спевы. Ну вот я гляжу, вот хрысціяне, а прадуманыя. Флешку калі далі, то не скарыстаеш да іншыя мэты, апроч, як там кажуць, богоугодныя справы, да? Будьце простымі як голубы і мудрымі як змей. Так піша Біблія. Я вот зараз подумал, все ж таки Беларусь, хоть некаторые кажут, что невялікая краіна, але насамрэч краіна досыць вялікая, і у адным кутку ад другога ёсць розныя такія адрозненні, дзе адным нешта падабаецца, другім вот падабаецца крыху іншае, у гэтым прыходзе больш там хрысціянскі рэп, можа быць, упадабалі бы, а ў гэтым прыходзе, можа быць, хрысціянскі рытм-н-блюз. Вот былі вывучэнні, што, можа быць, вот у гэтым рэгіёне спецыфіка такая густаў музычных, а ў гэтым такая вот, і нешта, вот, можа быць, я не ведаю, там, можа быць, сапраўды зрабіць адмысловыя вот па рэгіёнах такія зборнікі. Думка цікавая, я думаю, што на мікраўзроўні, канешне, гэта будзе працаваць. Но тут, ведаеце, ёсць, вы закранулі вельмі важную тэму, тут ёсць некалькі асаблівасцяў. Першы з іх. Беларусы — гэта нацыя глыбокіх геніяў, якія могуць в радыусе 5 кіламетраў ад сябе ўжо быць невядомымі. Мы, напрыклад, выкапалі гэтыя 1500 трэкаў для першага хрысціянскага хіта, і мы взяліся за галаву. Там былі шэдэўры, якіх не чулі нават у суседніх вёсках. Это дзіў, у суседніх цэрквах.
разумееце, і проста беларусы сядзяць на золаце літаральна, накапаюць вельмі глыбока, і гэтыя шэдэўры часам ляжаць без справы. Мы вывели гэта вось на такі нацыянальны ўзровень. Калі казаць пра нейкія асаблівасці, ну, скажем, па лесе это свая спеўная традыцыя. Там нават вядомыя хрысціянскія гімны ў пратэстанцкіх цэрквах спяваюць так, як спяваюць звычайна бабулі. Такім, ведаеце, дзень адпрацавалі ў полі, такі безнадзейны стогн, можна сказаць, такі, так? А, скажем, на Паазер'і, крывіцкая такая земля, там такія больш ваярскія, больш бадзёрыя матывы, там дзе-небудзь на Полачыне ці на Ушачыне, так і ў пляс могуць там пусціцца. У гарадах, канешне, это больш маладзёвая аўдыторыя, гарадскія цэрквы там дадуць такія рэпы, такі рок, што не угонішся. Вёскі, тут шмат ад узросту залежыць і сапраўды вёска ці горад, яны больш кансерватыўныя, яны, канешне, там паслухаюць спевы праслаўлення альбо беларускія хрысціянскія гімны. Але, напрыклад, я магу сказаць, што і тыя, і другія, і трэція слухаюць спевы на Раство альбо на Вялікдзень. У нас ёсць па дыску дыск спеваў на Раство і дыск велікодных спеваў, а яны класна ідуць для ўсіх. Ёсць адмысловы дыск «Люблю Беларусь» патрыятычных хрысціянскіх спеваў. Адмыслова з дапамогай кампаніі «Будзьма» мы ў свой час зрабілі, больш 1000 тых дыскаў разышлося. В першую чаргу на Буцлаве. Ну, дарэчы, Буцлаў — это адзін з проста такіх фэстаў, на якіх беларускі хрысціянскі хіт не толькі натуральна глядзіцца, але як быццам бы створаны для яго. Вось Буцлаў зусім хутка, я спадзяюся, мы там будзем ужо з беларускім хрысціянскім хітом. Мы уже вот даволі доўга расказваем людзям пра ваш праект, пра ваш краўдфандынг, але больш падрабязна. Куды пайсці, куды падацца, куды панесці свае грошы, што зрабіць чалавеку, які паслухаў нас і хоча падтрымаць вашу ініцыятыву? Мы былі вельмі ўдзячныя, калі беларусы зайшлі на платформу «Мола-Мола Бай». Яна так і называецца «Мола-Мола Бай» у інтэрнэце, альбо прайшлі па спасылках з сацыяльных сетак, інфармацыі будзе дастаткова, і там все вельмі лёгка, вельмі проста. Адзінае, што пакласці туды грошы могуць беларусы з беларускіх картак, з-за мяжы пакуль, на жаль, ну, магчыма, будзем так перадаваць з нагодай. Але там все вельмі проста, прасцей нават, чым на талаце. Таким чынам «Мола-Мола Бай», заходзіце, шукаеце там беларускі хрысціянскі хіт, забіваеце, ці беларусізуем 3000 цэркваў, да? 3000 цэркваў, кампанію знаходзіце. Звычайна, калі вот збіраюць так грошы там на выданне кнігі там ці запіс альбома музыкі ці яшчэ што-небудзь, там кажуць, што пералічыце нам 5 рублёў і вот за гэта мы вам скажем дзякуй. А калі 10 рублёў, то дзякуй, плюс яшчэ там паштоўка. У вас прадугледжаны нейкія бонусы? Канешне, і насамрэч на «Мола-Мола» ідзе проста збор сродкаў, у адрозненне ад талакі гэта не прызы, але абавязкова тым людзям, якія захочуць атрымаць для сябе, сваёй царквы альбо проста для сваёй сям'і беларускі хрысціянскі хіт, мы, канешне ж, падорым асобнік вось гэтага самага хіта. Так што, дарагія сябры, калі ласка, звяртайцеся, это найлепшая магчымасць атрымаць беларускі хрысціянскі хіт. Можа быць, нават усім не хопіць, так што запрашаем зараз. Вось, адразу і папярэдзіў. Дарэчы, а будете кантраляваць вот у царкве у той вот выкарыстоўваюць ваш дыск ці не? Ну, конечно. І санкцыі тады. Сістэма моніторингу ёсць, санкцыі не. Я думаю, это справа, конечно, добраахвотная. Бог усё бачыць. А Бог усё бачыць. Так, ну мы, я вам магу сказаць, наведваем большасць раёнаў Беларусі з шматлікімі ініцыятывамі, будь то прэзентацыі кнігаў альбо кампаніі беларускай хрысціянскай дэмакратыі. І чуткі ў хрысціянскім асяроддзі разыходзяцца вельмі. Вот у вас там быў канцэрт, так, а у нас, значит, слухаюць гэты дыск, а у нас бацюшка забараніў. Ага. Так, і у нябесную канцылярыю ліст. Такім чынам, «Мола-Мола Бай», беларусізуем 3000 цэркваў. Ініцыятыва краўдфандынгавая, вот Павел Севярынец, Вольга Севярынец, якая сышла. Заклікаем далучацца. Зміцер Лукашук быў у студыі, а 15-й у нас у эфіры праваабаронцы пагаворым пра масавыя затрыманні цыганоў. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.